сакраменте покинутому спомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые тайницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, и живешь и благодары с Богом Отцом уедности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Слава Христу! На початок буде номер 32.
Świętej Mszy. Witam wszystkich, kto złączaється z nami przez онлайн-трансляцію. Триваємо у наших великопостних парафіальних реколекціях, сьогодні другий день. Це особливий час, у яким ми досвідчуємо присутності і діяння Божої ласки. Бог нестомно хоче виходити у наше життя і це чинить через своє слово, яке до нас керує, через Алексея, рефлексіоніста нашого. І він уваходить у наше життя через дар Святої Сповіді, але особливий спосіб він близький у дарі Святої Комунії, у Харистії. Тому збираємося навколо цього алтаря, щоб досвідчити цієї моці Божої присутності, моці Божої ласки. Щоб годно удільничати у цих святих таємницях, стане у правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші гріхи і провини. Сповідаюся. Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Эту святую мшу отправляем тенцем от дар життя вічного для святої пам'яті Ручана Владимира. Ksiądz Алексей молится в интенсии Богу ведомой. Молимся. Пане наш Боже, нехай Твоя милостивая ласка скирує до Тебе наше серце, бо без Твоей допомоги мы не можем Тебе подобаться. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозвуче веки вечные. Читание книги пророка Єремії. Ты, Пане, дал спознать мне, и я ведаю. Ты показал мне учинки ихние. Але я был, як приручене ягня, якое вядусь на зарез, і не розумів, що вони задумали мову супроть мені. Знищим древо у повній силі, вирвем його з землі живих, каб не згадували больше ім'я його. Але ти, Пане, Бог Пан могутців, який судиш справедливо, який дослідуєш нутро і серце, дозволь мені убачити Твою помсту над ними, бо Тобі я довіряю свою справу. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Пане мой Боже, на Тебе
схопили, як лев душу мою, и не разодрали, покуль няма кому уратовать мяне. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Пане, суди мяне по справедливости моей и по моей невинности, что во мне. Няхай скончится злосливость грешников умацуй праведного. Боже справедливый, яки доследуешь нутро и сердце. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Мой щит гэта Бог, який ратує праведних серця. Бог суддя справедливий, Бог, який щодня споганяє. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Щасливий я, хто добрим і чистим серцем заховає Слово Божие і приносить плоту терпливости. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час люди з натовпу, коли почули слово Єзуса, казали: «Ён сапраўды пророк». Другие казали: «Это Мессия». А іншие казали: «Хіба з Галілеї прийде Мессия? Ці ж не сказано у Писанні, що Мессия прийде з роду Давіда із мястэчка Бетлеема, адкуль быў Давід». І вось адбывалася за яго спрэчка ў народзе. Некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі. Вярнуліся слугі да першасвятароў і фарысеяў, а тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі яшчэ ніхто не гаварыў так, як гэты чалавек». Фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Можа, паверыў у яго хто з кіраўнікоў альбо фарысеяў?» Але гэты натоўп, які не ведае закону, пракляты. Тады Нікадэм, які быў адным з іх і прыходзіў да Езуса раней, сказаў ім: «Ці наш закон асуджае чалавека, пакуль не выслухаюць яго і не даведаюцца, што ён робіць?» На гэта адказалі яму: «Можа, і ты з Галілеі? Даследуй і ўбачыш, што з Галілеі не паўстае прарок». І разышліся кожны да свайго дому. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядайте, будь ласка. Похвален Иисус Христос. Мои дорогие, напереди еще две лавочки свободненькие. Калі ласка, запрашаю вас ближе подойти, как вам вось ножки не болели, и вы могли комфортно так после дня працы крышечку расслабиться,
душой и сердцем отпочнуть. И, быть может, некоторые думки, с якими я хочу с вами поделиться, может, придутся до мест кожному з тут присутных. Сегодня им хотелось огорнуть своей молитвой наших дорогих жаншин, наших матуль, наших дочок и попросить у Пана Бога заступництва святого Юзефа и благословения для их. Некоторые в сферы життя и моменты життя, они вельми важные, и с пункту гледжання Маті Костёла життя и веры хотелось вам преподнести. Распачаць хотелось с истории вельми одного з таленавітых людей своего часу, а это духовный отец нашего айца-настоятеля, айца Олега, это ксёндз кардынал Глёнд. Калі ён быў яшчэ святаром, вельмі актыўным, таленавітым і перспектыўным, Ватыкан убачыў гэтага чалавека, дацаніў яго, і праз апостольскую сталіцу яму было сказано, што ён будзе біскупам. Ён прыняў гэты пост, і з першым чалавекам, якім ён падзяліўся, гэта была ягоная мама. Ён патэлефанаваў ей і сказаў: «Мама, твой сын будзе біскупам, я хочу, каб ты порадавалася гэтай навіне, я хочу, каб ты брала ўдзел у гэтай урачыстасці кансакрацыйнай». Мама сказала: «Сыночек, я уже старенькая, и далеко мне ехать. Это, конечно, сегодня сел на машину, раз и приехал. А раней крышечку это было складаней». Адбыліся урачыстасці, госці, падарункі, віншаванні. Ён знайшоў хвіліночку вольнага часу, прыехаў дадому, і як калісьці гэта было заведзена у нашых сем'ях па старажытнай традыцыі, сын прывітаўся з мамай, стаючы на калено, пацалаваў маме руку, потым абняў яе, ну і, канешне, пахваліўся біскупскім пясёнкам, і мама пачаставала яго, і ужо седзячы за гэтым сталом завязалася такая гутарка. Ну і хочаш не хочаш, вось гэты пярсёнак, ён так вось блішчыць перад вачыма. І мама звярнула на яго ўвагу, і потым сын пытаецца: «Мама, вот скажи, калі ласка, ты ў мяне вельмі мудрая жанчына. Чый пярсёнак важнейшы, мой іерарха касцёльнага ці твой мацярынскі?» А мамы такі сцёрты, ўжо такі зусім пацёрты, сужонскі пярсёнак. Яна так паглядзела: «Сыночак, ты хоць і біскуп касцёла, але без майго пярсёнка б і твайго б не было». І сынок абняў маму, пацалаваў яе і сказаў: «Мама, ўсё, што я асягнуў у жыцці, гэта твая асабістая вось заслуга. Тваё сэрца, тваё намаганне, тваё ахвярнае служэнне, твая любоў вось дала той жыццёвы імпульс дзеля таго, каб я ў будучыні стаў добрым перадусім чалавекам, і я стараўся быць добрым святаром». Распачынаючы гэтую навуку для вас, мои дорогие жанчыны, і гэтую молитву для вас хочу сказаць і звярнуць увагу на тое, што кожны з вас, мои дорогие, Бог даў у сэрца такі сундучок розных талентаў, благаслаўленняў, дароў і міласцяў, каб вы гэтым дзяліліся з рознымі блізкімі, перадусім з тым, хто жывець разам з вами. Гэта ваш муж, гэта ваша сям'я, гэта вашыя родныя і блізкія. Калі вы гэта затрымаеце для сябе, гэта будзе толькі вашае. Ніхто нават не пазнаюць, што ты вельмі ахвярная, што ты вельмі добрая, што ты вельмі чулая. Гэта будзеш толькі ведаць ты. Можа, нават гэтага ніколі не рэалізуеш у жыцці, а яны скрытыя гэтыя ў цябе. Жадаю вам, каб вы гэта аж зразумелі, адчулі, што вы вельмі багатыя, што вы вельмі адораныя, таму што такой вас стварыў Пан Бог. А мы ўсе хрысціяне і верым у тое, што вы з рукі Пана Бога створаныя, і створаныя не для таго, каб быць пад нагой мужа свайго, і не для таго, каб круціць, вярцець, як толькі вам захацелася, толькі створаныя вось рабрыны Бога мужа твайго, каб быць для яго аховай, каб стварыць гэтую сямейную атмасферу цяпла і уюта, аб якую паўсюль гэта кажуць, і каб праз гэтае ахвярнае жыццё, рэалізуючы сябе, жывучы для іх,
стварыць той быт, дзе і мужу будзе вельмі комфортна, утульна, і дзеткі будуць гарнуцца і бегчы дадому, таму што там іх вельмі любяць, чакаюць і вельмі кахаюць. І давайте паступова, што на гэта вось складваецца. Пасколькі перажываем вялікі пост, гэта час пакуты, навяртання, перацонкі каштоўнасцей сваіх, перагляд сваіх адносін, свайго жыцця, сваіх і веры, сваіх таксама абавязкаў. І, быць можа, так гледзячы, мы, можа, нават і не заўважым тыя дробязі, з якіх і складаецца нашае жыццё, а якія так уплываюць на нашыя адносіны, на нашае самапачуцце і на нашае простае вось шчасце. Спачатку хацелася, каб вы зараз заплюшчылі так вочкі і успомнілі тыя прыгожыя хвіліны, ну, а дзяўчаты, якія яшчэ не маюць сем'і, можаце памарыць толькі аб гэтым. Той момент, калі вы сталі мужам і жонкай, калі стаялі ў касцёле перад шлюбам, на шлюбе, трымалі за рукі адзін аднаго і былі вельмі прыгожымі, маладыя, і вы тады памятаеце, што абяцалі? Што абяцалі першае? Ну, можете адчыніць вочкі свае зараз. Быть верными. Вернымі, што будзеце адзін аднаму до конца, да? Што яшчэ? Быть разом. Чтобы смерть разлучить. Што да смерці разам будзеце? Добра, ну мы з самага канца вось зайшлі. А самае пачатку, што абяцалі? Любить. Любіць, што будзеце адзін аднаго. Што будзеце паважаць. Што будзеце верныя адзін аднаму. Ну і давайте з самага пачатку. Паглядзіце, мае дарагія, з перспектывы пражытых гадоў на вашую вось любоў. Як яна развіваецца ў вас? Як яна перараджаецца? Як яна ўвогуле выглядае? Вы ж памятаеце сябе маладымі, закаханымі, толькі і думалі пра свайго чалавека. Хутчэй бы з ім сустрэцца, хутчэй бы з ім абняцца, можа нават і пацалавацца, калі ўдасца, можа нават і прытуліцца, а можа нават і заснаваць з ім сям'ю. Вельмі хацелася быць з гэтым чалавекам, размаўляць, дзяліцца радасцямі, смуткамі. Як гэта выглядала ў вашым жыцці? І, напэўна, на свіданне вы ж тоже і губкі пасмаруеце, і за сабой нават валосікі накруціце, і найлепшую сукеначку апранеце, ці так-сяк, абы як. Што было, то і апранулі і ішлі. Як там было ў вас, а? Ну, я тоже троху фантазірую, што так, ну, прыгожа ў вас вельмі было. Ну, я так разумею, з гадамі, калі вось жывеш, і ты любіш гэтага чалавека, і, напэўна, таксама хочацца неяк прыпадабацца гэтаму чалавеку, ці няма гэтай патрэбы нравіцца яму. Сукенку прыгожую пранаеце выключна для мужа свайго? Да, ёсць. Так? Ёсць такое, всю жизнь ёсць. Так? Малайцы. Гэта добры паказчык, мае дарагія. Канешне, для вашага мужчыны, калі вы будзеце тандычыць яму з раніцы да вечара, я люблю цябе, я люблю цябе, я люблю цябе, ён кажа, чапіся ды дзе. Але для яго вельмі важна, мае дарагія, ягоны аўтарытэт, яго вельмі павага, яго шацунак і месца важнае ў сям'і. Апостол Павел сказаў, жонкі, паважайце мужоў сваіх. Мужчынам сказаў, любіце жонак сваіх. Жонкам не сказаў, любіце мужоў сваіх, толькі сказаў, паважайце іх, шануйце, помніце, што яны галава. Не круціце імі, не вярціце, не ляпіце, пан плінтус не заганяйце, іх і пад каблук не заганяйце, бо гэта перадусім удар у вашае асабістае вось сэрца. Канешне, я глыбока перакананы, разумею, многае залежыць ад таго, з кім ты звяжаш сваё жыццё і каму даверыш сваё сэрца, таму што ад гэтага будзе залежыць усё тваё жыццё. Але вы абяцалі любоў і зараз на гэтым засяродзім сваю увагу. Аднойчы гэта было у Пінску, прыйшла такая ўжо ў ўзросце жанчына і кажа, ойчанька, ну,
все мои нервы за моего вось мужа. Я пытаюсь, ну, частая проблема, значит, муж выпивает. Что, муж выпивает? Не, ойченька, не выпивает. Так что, гультаю тебе муж? Не, ойченька, працавіты, руки золотые все. Ну, так что, бьет тебе? Не, ойченька, барань Божа, не. Так а что? А вот ён не робіць так, як мне захочется. І тады я тады скандалю. А ён тады з хаты выходзіць, і тады маўчыць і заключаюся. Я так яго і так з гэтага боку, і з гэтага боку. Кажу, слухай, тебе залаты муж, не грашы ты Богу. А будзеш яго дапекаць, будзеш кроў і нервы з яго ссаць, ён памрэць у цябе, гэты бедны чалавек. Ну і мне спавадней бы і лягчэй бы жылося, бо жыць уже цярпець не магу яго. А я кажу, ну не хочу быть пророком, наговоришь ты на себе на бяду. Праз 2 тыдні пахавання гэтага чалавека. Месяц прайшоў пасля пахавання, і нам прыходзіць са слязьмі ксёндз. Якая я неразумная была. Ксёндз, якая я неразумная, якая я была цёмная. У мяне такі быў чалавек. Жыву у такім доме, в звычайным доме ёсць зямля. Я толькі зараз разумею, што гэтую зямельку, гэта гаспадарка, гэта ён трымаў, гэты дом, увесь гэта ён вось трымаў. Што мне не хапала, чаго мне не хапала? Ну усё ж было, і муж, і не піў, і гаспадар, і шанаваў мяне, і цаніў мяне. Ну і можа не так, як мне не хацелася. А зараз яго няма, я толькі зараз разумею, якую я вялікую крыўду яму зрабіла. І, можа, нават і хай бы ён быў такім, якім быў. Нават і хай бы чарку піў бы. Але калі я адна засталася, вось як гэтая галінка, адзінокая, зараз толькі разумею свае памылкі. Божа, я такая была вось неразумная. Мае дарагія, сягоння, падчас гэтай імшы, вы памаліцеся за тых, хто выбраў вас, и вы доверили свое сердце и руку, и попросите для их благословения. А домой, як придете, скажите, обнимите их, попросите у их пробачения, скажи, пробач мне, вельми тебе шаную, тешуся, что ты вось у моим житті вось ёсць. Это вельми важно для вось их. И скажите, калі ласка, які найкаратейшы шлях до сердца мужчины? Вот вы засмеялись одразу и думаете, что ведаете. Ну вот скажите, які? Ну что вы такие стипленькие? Смачно накормить. Смачно накормить. И можно ляпить все, что захочешь. Не, мои дорогие. Это, может, было 100 годов назад. Теперь трошечку по-іншому. Ну, альбо по-другому задам питання. Что вось для жонки, для маці найважнейшее? Ті дети, ті сім'я, ті муж. Что на першем месте повинно быть? Что найважнейшее? Дети? Нет. Добре подумайте. Разумеешь, что тут камера стоит на всю планету, это все транслируется. И ось трапите, як у Пасху, як скажете, что муж. Добре подумайте. Муж все равно. Добре, мои дорогие. Не треба вам другий раз повидаться, бо коли б сказали, что дети самое головное, пошли б до споведи, а я б обругал бы, злаю бы, вы прощаровались бы, потом сказали, не пойду больше. И коли б сказали, что сти инше, правильно, мои дорогие. А як уже идти, что муж на первом месте повинен быть? Так сказано в Святым Писании. Потому что Бог тебе доверил гэтага человека, ён давярае свое сердце. Из ваших относин, коли даст Бог, нараджаются гэтые детки. Пройдут 17-20 годов, что говорят? Это же абсолютно маленечкий адразачак часу. И они раз-раз разлетелись у свои куточки, свои гнездочки, потом унуки народились. А муж, коли не да хоп, будет гэтай любови, гэтай чулости, вашей жаночай уваги, и так само любови, что он может отчувать? Он будет так само отделен от этой любови. И он же пошел за тобою, тому что захопился, тому что чувал от тебе эту любовь.
і дарыла гэтая любоў. І калі вось гэтыя важныя моменты і арыенціры твае зменяцца, ён будзе вельмі аддзелены, ён будзе вельмі, быць можа, нават і самотны, а можа нават будзе шукаць гэтай любові, чуласці уже не ў табе, таму што табе на яго няма часу, і ён для цябе вельмі нецікавы. А потым здарыцца, можа, такое, што увогуле мы не спадзявалі. А ўсё з-за таго, што мы проста развучыліся яго любіць, развучыліся для яго быць чулымі, нежнымі, забыліся для яго апранаць гэтыя сукеначкі і прыгожа, прывабна выглядаць, каб мы для яго былі мілымі і прывабнымі. Далей, мае дарагія, вы абяцалі, што будзеце вернымі. Вось можна асуджаць, што ўсе беды ад нашых мужчын. Яны нас здраджаюць, яны не звяртаюць нас увагу, а вось і не, мае дарагія. Наступная гісторыя таксама была, здарылася, калі я служыў яшчэ ў Пінску. Малады чалавек прыйшоў з такім болем у сэрцы, кажа: «Ксёндз, вы, напэўна, ведаеце, што многія нашыя мужчыны працуюць не толькі ў бацькаўшчыны нашай, але за мяжой, і ў бліжняй замежжы, ў далёкім, дзе лепшы заробак, дзе можна запрацаваць». І кажа: «Мае сябры, я, кажа, працаваў у Расіі, у будаўніцтве, зарабляў досыць добрыя грошы, у Пінску пабудаваў сабе катэдж вельмі добры, машыну сабе добрую купіў, і жонцы купіў, і стаўляў досыць вялікія грошы, каб сям'я ні ў чым сябе вось не адказвала. А сябры яго снялі на мабільны тэлефон, як ягоная жонка вось забаўляецца ў адсутнасці з мужам. Канешне, ёсць грошы, і фітнес, і педикюры, і медикюры, і тегу-сегу, каб быць прывабнай, каб звяртаць на сябе. Канешне, я разумею, што вось хочацца ўвагі. Ты маладая, ты прыгожая, прыстойная, можа і фігура яшчэ салідная, на якую хочацца палюбавацца, і каб на цябе таксама палюбаваліся. Усё гэта вось зразумела, але калі яму паказваюць на мабільным тэлефоне вось тое, што займаецца вось жонка, і з кім займаецца, проста інфаркт, і 3 месяцы у шпіталі, цяжкая рэанімацыя, цяжкая рэабілітацыя ад таго, што жывеш, працуеш, карак гнеш, мазалі запрацоўваеш, а тут проста гэта не цэніць, і няма гэтай вось вернасці. А вернасць зламаная, як іржа, як гэты чарвяк, які точыць, які раніць, і які руйнуюць унутраную вось гэтую гармонію, гэты давер, які вельмі складана зноў да нормы прывесці і залячыць. І таму, канешне, у жыцці ёсць рознае, і раней, калі вы былі маладыя, не аднойчы чулі добрыя, ветлівыя словы ад майго чалавека, і не дачакаешся ні камплімент за добры зроблены абед, ці за тую самую сукенку. Ёсць, і нават і не заўважыў, што на каблучках, калі яго парабегла там і сям. А хочацца ж гэтай увагі, хочацца гэтай камплімента, хочацца гэтай чуласці. А тут на працы у офісе дырэктар прыйшоў культурненькі, пахнець, элегантны. О, якая ты сягоння файненькая, о, якая ты добрая. Альбо у соседнім пад'ездзе мой Васілій, знаёмы, так звяртаецца да жонкі сваёй, з букетикам прыходзіць, на машыне прывозіць, адвозіць. О, як яна файна, і шубку новую купіў ад майго Івана, і не дачакаешся. Як бы маё жыццё выглядала, каб не з маім Іванам жыў, а каб вось з гэтым Сцёпам. Канешне, можа, нават і не здрадзіла, і не было нічога, але ў думках, фантазіях сваіх ты не аднойчы ўжо дапускалася вось гэтай нявернасці. І ніхто гэтаму не з'яўляецца сведкамі, акрамя вось цябе. Таму цані аб гэтым. І калі ёсць штосьці такое, давярай Пану Богу, прасі аб гэтым
аздараўлення, перадусім размаўляй на гэтую тэму са сваім каханым чалавекам. Вы абяцалі адзін аднаму павагу сужонскую. Што гэта такое павага сужонская? Гэта не папрасаваныя штаны, не смачны абед, гэта датычыць інтымных адносін паміж табой і мужам тваім. Я быў вельмі здзіўлены, калі прачытаў статыстыку скандынаўскіх мужчын і звязаную з гэтым праблему алкагалізму. 75% гэтай з'явы у скандынаўскіх мужчын звязана з непаразуменнем, звязанае з жыццём інтымным з жонкай сваёй. Калі жонка маніпулюе гэтай сферай сексуальнай свайго мужа, калі зневажае яго, калі крытыкуе яго, калі маніпулюе вось гэтай сферай, найбольш зневажае, то ў гэтай вельмі далікатны спосаб, дзе праяўляецца вельмі прыгожая мужчынская сутнасць, яму застаецца проста запіць, заліць гэтай гарэлкай гэтую боль, таму што самы найбліжэйшы вось чалавек у гэтай сферы вельмі делікатнай, інтымнай, он проста яго вось зневажае. Канешне, гэта настолькі вельмі глыбокая вось тэма, якую не раскажаш двумя вось сказамі, але, мае дарагія, вось гэтую сферу важна даверыць Пану Богу. Важна таксама размаўляць на гэтую тэму са сваім блізкім і дарагім чалавекам. Калі вы любіце адзін аднаго, калі шануеце, і калі вось ёсць гэтае прагненне быць разам, дзяліцеся паміж сабою, што вы, аб чым вы марыце, што вы жадаеце, давярайце Пану Богу і распавядайце, і гэта яшчэ больш збліжыць вас у даверы і ў еднасці паміж сабой. Яшчэ адзін момент, мае дарагія. Вельмі важна, калі у вас ёсць дочкі, калі у вас ёсць дзеткі, вы вучыце іх прынимаць сваю тоеснасць, сваю сексуальнасць, распавядайце ім аб тых зменах арганізма, дарастаючага арганізма, асабліва дзявочага, і тлумачце ім, каб гэта яны не даведаліся з інтэрнэта, але каб даведаліся гэта з вашых вуснаў. І раскажыце, што гэта вельмі прыгожа, гэта ж не то, якое бруднае, чаго цурацца трэба і саромецца. Вы скажыце ім так, каб яна прыняла гэтую чысціню, яна прыняла сваю дзявоцкасць, яна прыняла вось тыя ўсе змены, якія ў ёй адбывацца будуць, як штосьці нармальнае, звычайнае, якое яна павінна вось перажыць. Аднойчы здарылася, быць можа, гэта нават і тут у Мінску прыходзіць адна вось дзяўчынка і кажа: «Ойча, я, наверно, памру». «Чаму ты памрэш? Што сталася? Можа, балі табе? Або мае бацькі абругалі мяне, зругалі, калі я ім расказала, і я не ведаю, што са мной адбываецца, што трэба вось рабіць, і што з табой сталася?» Яна кажа проста, што ойча, з мяне вось выцікае кроў, я, напэўна, памру, таму што я не ведаю, што са мной. Трэба было святару тлумачыць, вось што з ёй адбываецца, што гэта такое вось месячнае, што, якія змены потым будуць адбывацца. І трэба было не мне, святару, гэта распавядаць, толькі, і паверце, мае дарагія матулі, калі вы гэтага не зробіце, ад часткі вы вельмі вялікую траўму зробіце для сваіх дачок, якія будуць бунтавацца, якія будуць непакорыцца, якія будуць супраціўляцца, быць можа, не прынимаць сябе, не прынимаць такімі, якімі яны ёсць, ад таго, што ў свой час вы адпаведнае добрае слоўца не распавялі. Многія нават старэйшыя жанчыны, якія вось размаўляюць, якія спавядаюцца, яны кажуць: «Ойча, адкуль мы маглі ведаць? Адкуль мы маглі? Нам ніхто аб гэтым не сказаў. Казалі, вось дараслееш, тады і сама даведаешся аб гэтым». А як мы даведаемся? Вось так, як свет гэты прыпаднясець, альбо сябры, сяброўкі у такой сферы, якой будзе вельмі такой знявечанай. Таму паглядзіце на гэта, мае дарагія, з крытыкай для сябе і з малітвай да Пана Бога, і даверце вось гэтую сферу Пану Богу, бо гэта вельмі важна. Яшчэ адзін такі вось момент. Бог стварыў натуру, фізіялогію жанчыну так, што яна мае адпаведныя дні,
таксама адпаведныя дні, калі яна можа стаць мамай, калі не можа. І вось гэтую важную фізіялогію сваю вельмі добра вывучыць, асабліва перад тым, як ты уступіш у сужонскія вось адносіны. І гэта павінна разумець важнасць гэтага момента. Далей, мои дарагія, вы абяцалі, што будзеце жыць до конца ў радасці і ў нешчасці, не пакінеце адзін аднаго до конца. Аднойчы, калі я наведваў музей тут у Мінску, мне трапілася одна такая выстава, якая апавядала аб гераічнасці розных людзей. І мне спадабалася гісторыя адной нашай беларускай сям'і. Не ведаю, можа, дзеці яны яшчэ жывуць, яшчэ тут, у Беларусі, можа, дзесьці выехалі. Але гісторыя маладой сям'і, якая стварылася напярэдадні вайны, сыгралі вяселле, і адразу вайна, не паспелі нават нацешыцца сабою. Яго на фронт узялі, яна яго чакала, і сэрцам адчувала, што ён жывы, але сталася з ім вялікае няшчасце. Скончылася вайна, яна не магла яго знайсці, сказалі, што безвесці прапаў, але інтуіцыйна яна адчувала, бо згадзіцеся, у жанчын ёсць такі моцны інстынкт, які падказвае, што штосьці ёсць не так. І гэтае ўнутранае пачуццё яе кіравала ў розныя інстытуцыі, вайсковыя, шпіталі, медычныя, у пошуках сябры ж, бачучы яе, што яна не знайшла кагосьці іншага, не змірылася, але шукае, не вытрымалі, бо ведалі, а муж яе прасіў, каб нікому не распавядалі, што з ім сталася. Яны сказалі, што ён знаходзіцца ў адным з ваенных госпіталяў, у адным змаганні, снарадам адарвала яму ногі, а будучы маладым і любячым чалавекам, ён не хацеў, каб з калекай яна звязала сваё жыццё, і яна змарнавала сваё жыццё, вось даглядаючы гэты абрубак. Але яна знайшла яго, яна ўзяла яго да сябе, ён адмаўляўся, а яна сказала: я люблю цябе. Я абяцала табе, што буду жыць аж до конца з табой, не кіну цябе. Ён змірыўся. Яна нарадзіла яму 3 дзетак, якія жывуць аж до сягонняшняга дня. Ну вот самі уявіце сябе, пасля вайны, дзесьці ў 70 гадоў яны, гэтыя дзеці, вось маюць. Любоў гэта рэальная вось рэч. І калі яна сапраўдная ў жыцці прыходзіць, як апостол Павел кажа, яна цярплівая, яна выразумелая, яна ўсё прабачае, яна ўсяму вось верыць, і яна надае смак і сэнс усяму, і яна дае сілы, каб прынимаць важныя рашэнні, такія, як жыць до конца і клапаціцца пра гэтага вось чалавека, якому ты даверыла ў свой час сваю руку і сэрца. Я разумею, што ў жыцці па-рознаму можа здарыцца, і мы можам памыліцца, мы можам часам з-за наіўнасці, з-за маладосці сваёй вельмі ракавыя памылкі свае зрабіць, а гэта адгукнецца ўсё нашу астатняе жыццё. Але спадзяюся, што мы гэта рабілі вельмі асознанна, мы самі былі вельмі зрэлыя, хоць вельмі былі закаханыя. І як паказвае гэтая гісторыя, гэта магчыма. Можна і з абрубкам быць шчаслівай жонкай, любячай жонкай, цешыцца гэтымі адносінамі, нават з хворым такім калекам, і радавацца гэтаму жыццю. І гэта тут, на нашай зямельцы, адбывалася. Далей, мае дарагія, зараз хацелася б, каб вы позірк сваёй душы звярнулі ўжо не на адносіны да свайго чалавека, а да дзетак. Скажыце, калі ласка, ад якой хвіліны маці пачынае выхоўваць сваіх дзетак? Ад зачацця? Якія яшчэ варыянты? Ад свайго нараджэння дзіцятка. Хорошо. Якія яшчэ? Я глуховаты крышечку. Вы мне так громчей кажите. Ну что, до зачатия, когда мечтает о ребенке, она заботится о своем здоровье, чтобы ребенок был здоровый. Вельмі добра. Вельмі добра. Можна сказаць, што вось гэтыя прыгожыя дзяўчынкі, яны ўжо выхоўваюць сваіх будучых дзетак. Як вы можете сказаць? Штосьці ксёндз ведае, чаго, вы не ведаеце.
Не, мои дорогие. Мудрый Наполеон так сказал. Будучая маці выхоўвае за 20 гадоў да нараджэння сваіх дзяцей простое, як яна жыве, як яна паводзіць, што яна есть, што яна спажывае, як яна ўвогуле жыве. Таму што крывёй і малаком мы ўсё гэта перакажам вось дзеткам нашым. І можа ёсць у гэтым якісьці чалавечы розум і мудрасць, каб маладая дзяўчына не курыла. Таму што вось гэтую заразу яна перадасць крывёю сваёй і малаком. Ёсць у гэтым мудрасць, каб яна не злоўжывала алкаголем, таму што яна перадасць дзеткам сваім. Ёсць розум і мудрасць, каб яна правільна ставілася да жыцця свайго і вельмі клапатліва ставілася да здароўя свайго. А мы ж усе хочам здаровенькіх, красивых вось дзетак. Дарэчы, у вас вельмі красивенькія і прыгожыя вось дзеткі, таму дзякуйце пану Богу вось за гэта. А як выглядае маё выхаванне маіх дзяцей? Канешне, у жыцці ёсць па-рознаму. У жыцці можа складвацца не так, як мне здаецца. Але калі Бог надзяліў табе гэтым вялікім дарам, то палічыў цябе годным выхаваць гэтага дзіцятка для таго, каб яно стала добрым чалавекам, добрым хрысціянінам і магло збавіць душу сваю. І маеш поўныя таленты і міласці, каб гэта вось здзейсніць. Ці я сапраўды вельмі адказна стаўлюся да гэтага. Я ўжо не кажу пра руплівае выхаванне ў рэлігійным атмасферы дзяцей сваіх, таму што гэта вельмі важна. Чым сам жывеш, важна пераказаць гэтае вось веды, гэтыя уменні дзеткам сваіх. Важна, мои дорогие, у гэтым, як вы самі паміж сабою адносіцеся з мужам сваім, якая гэтая атмасфера. Бо, як у народзе кажуць, яблачка ад яблачкі недалёка вось пада. І сам заўважаю невялічкую такую заканамернасць. Я немного пражыў на гэтым свеце, але заўважаю, што дочка, напрыклад, ідзе шляхам маці сваёй. І вось калі былі якіясьці недахопы, недасканаласці, быць можа, якіясьці грахі, якраз гэтая дочка паўтарае жыццё маці сваёй. Маці ж паўтарае жыццё памылкі сваей маці. Тая ж паўтарала так, і так, і так, і так. Таму, мои дарагія, вельмі вас прашу, каб у духу хрысціянскай любові вы маглі выхаваць гэтых дзетак, таму што яны як фотоапарацікі глядзяць, як ты, напрыклад, да таты ставішся, якая павага ёсць, якія традыцыі, якія звычаі. Напрыклад, гэта вельмі важна. Яна у сваю чаргу, будучы ўжо сама жонка і сама вось маці, яна таксама гэтую мадэль будзе паўтараць ад матулі, таму што яна гэта бачыла, як мама гэта робіць. Як мама ставіцца да мужа, як мама ставіцца да спраў, да абавязкаў сваіх. Вось зараз прыходзіць на розум, і мне так хочацца зараз расказаць гэта, бо заўтра магу не расказаць, бо забудуся. Нашыя продкі калісьці ў будучыні былі вельмі разумныя і мудрыя. І, напрыклад, перад тым, як уступіць у сужанства, заснаваць сваю ўласную сям'ю, яны падрыхтоўку праходзілі, так як у сягонняшні час. Ёсць катэхезы, вось мінімум той інфармацыі, важнасць гэтага момента аб адказнасці, аб гэтых абавязках, калісьці такое штосьці і ў нас было. І давяралі гэтыя курсы маладога байца для дзяўчат перад уступленнем у сужанства найбольш аўтарытэтнай, замужняй, мнагадзетнай жанчыны з стажам вельмі вялікім. І такіх людзей называлі ведунямі. Ну, можна і ведьмамі назваць, невядома. Але мудрыя, разумныя, шматдзетныя жанчыны, якія карысталіся попытам вось у грамадзян. Яна іх вучыла адносіцца, як правільна будаваць адносіны, як трэба адносіцца да мужа, якія ейныя абавязкі, як трэба гаспадарку весці, як смачна падрыхтаваць вось яду. І, канешне, былі тыя дзяўчаты, якія вельмі ўсё мудра запісывалі, бралі сабе на вуз, у сваё сэрца. Былі, канешне, і тыя, якія варон счыталі.
Вось тыя, якія здалі экзамен, ведаеце, як называліся? Вестамі. Вестамі. А тыя двоечніцы, троечніцы, якія дзесьці так схалтурылі, як называліся? Невестамі. На гэтым не заканчиваецца гэта мудрасць народная. Вось тыя весты, якія ўступалі ў сужанства, бралі сабе мужчын і засноўвалі сям'ю, яны заключалі не договор, не мы. Сягоння вось договор, контракт. А раней это называлася саюзам. Саюз паміж мужам і жонкай. Ну, ёсць розніца, ці контракт, договор, ці саюз, да? А тыя двоечніцы, троечніцы, якія агульнялі невестамі, іх называлі брак. Чаму брак? А таму што, ну, прыгожая, маладая, красивая, ну, недавушаная, ну, няўмека такая. Ну, потым навучуся, потым здабуду гэтыя вось такія весцы. А гэта ж усё ж складваецца на жыццё, на адносіны. Таму, мои дарагія, это вельмі, вельмі важна, каб памятаць аб гэтым. Ну і важную ролю, мои дарагія, адыгрывае, безумоўна, гэта ваша лучнасць з панам Богом. Гэта адна з тых пярлінак, з той скарбніцы, з той Божай шкатулкі, якая Бог вам вось дараваў. У Богу вашая сіла, вашае натхненне. Я вельмі цешуся, што ў маім жыцці я сустракаў вось такіх жанчын вельмі ахвярных. Сярод вас таксама прысутнічае пані Галіна, якой Бог даў вельмі ахвярнае жыццё. Я сам дзіўлюся, насколькі чалавек можа мець сілаў паслужыць розным людзям, і хворым, і інаверцам, і паехаць яшчэ ў адно, у другое вось месца, клапаціцца пра сваю сям'ю, пра родных і блізкіх. Ну, мудры Саламон так сказаў: хто знойдзе такую жанчыну, мудрую, ветлівую, гаспадарлівую, ахвярну, на вагу золата і серабра. Ну, не буду паказваць, дзе гэта жанчына, то вы потым будзеце аўтографы ў яе браць. Але, мои дарагія, такія жанчыны ёсць. Я так сэрцам адчуваю, многія з вас вось такія. У жыцці вось святарскім гэта заўважаю, што ў большасці табе дапамагаюць якраз вось такія жанчыны служыць, якія і дом даглядзяць, якія і знойдуць час і прыйдуць да касцёла дапамагчы. Бо гэтыя дробязі, з якіх складаецца жыцця, яны вось паўсюль, і гэтую працу хтосьці павінен зрабіць, а за тое, што умеюць гэта дацаніць і адчуваюць гэтую патрэбу ахвярнасці, служэння не толькі родным, але яшчэ і нават і ў парафіі. Гэта вельмі, мои дарагія, вельмі вялікі скарб, і гэта вельмі вялікая ласка. І наступнае, на што хацеў звярнуць увагу, быць можа, не ўсё атрымліваецца так, як можа ў кнізе напісана, як Біблія вучыць. Бо я веру ў пана Бога, я люблю яго, я хачу быць ахвярнай, але муж можа гэтага не дацэньваць і можа проста не лічыць увогуле важным штосьці для яго, бо яго іншыя прыоритеты. Можа проста глядзець кіно, лежаць на диване, можа рыбачыць, можа запчасці перакручваць. Гэта, можа, для яго вельмі важнае. А трэба жыць, а хочацца гэтага ж добра, і хочацца гэтага вось шчасця. Як з гэтым быць? Мои дарагія, звяртайцеся ў малітве да пана Бога, і Бог тое, што мы не змаглі вось направіць, можа, занядбалі ў адпаведны час, а зараз дараслі, а ўжо гэта позна і цяжка вельмі змяніць. А ў адносінах да дзяцей гэта вельмі важна, каб вы за іх маліліся, каб маліліся за сваіх мужоў, каб маліліся за сваю сям'ю. Бо мацярынская малітва мае, мои дарагія, каб вы ведалі, якая великую моц мае. Бог вельмі слабы перад малітвай айца і перад малітвай вось матулі. Одну гісторыю хачу вам распавесці на заканчэнне, якая вось яскрава падкрэслівае важнасць гэтых слоў, якія зараз вам скажу. Калі яшчэ вучыўся на універсітэце, адзін са старэйшых святароў падчас урачыстасці распавёў такую вось гісторыю, дзесьці ў глубінцы Польшчы было. І ён кажа, якраз тэма была малітвы. Мне гэта так запала на сэрцы, што вось хачу і з вамі падзяліцца. І ён распавядаў аб тым, як ён, а ён ужо у гадах,
святар, хоць вельмі паважаны, вельмі дастойны прапаведнік, і далі яму на адпусце прапаведаваць Божыя словы, і ён кажа, калі я быў яшчэ пасля вайны маладым святаром, і давялося мне у сваёй парафіі рыхтаваць пастырскую візітацыю біскупа, а вы, напэўна, ведаеце, напэўна, не аднойчы да вас ксёндз біскуп прыязджаў, да? Вось, і вы тады неяк па-асабліваму рыхтуецесь, і кветачкі паставіце, і хор прыгожыя песенкі паспявае, можа, хто і пірог смачны саспячыць, а можа, хтосьці нават і катлеткай, і салацікам потым пачастуе. І гэты святар таксама падрыхтаваў гэту ўрачыстасць, госці, іншыя святары прыехалі на гэты отпуск. Прыгожа ўсё адбылося, і потым, канешне, калі шмат людзей, то што пасля свята астаецца? Ну, скажите вы хоть что-нибудь. Ну, крышечку так смейте у костёле застанется. Вось и пробач наступного дня парафіянки собраліся, прибирают костёл, мыють, подметают, подыходить, пытаются, як свято ўсё. Ой, ойченька, так вельмі цудоўна ўсё. А до одной молодой жанчыны подыходить, скажу, ну як вам, ойченька, так ўсё вельмі, а я крышечку і смут, а чаму смутна? А калі я глядела на прэзбітэрыум, дзе сядзелі святары, мне падумалася, і мне б хацелася, каб у мяне быў сыночак, і каб гэта быў ксяндзок. І ён кажа, ксёндз, ну дык ты ж маладзенькая, старайцеся з хлопцам, я вас благаслаўляю. І пайшоў далей вырашаць свае справы. Праходзіць нейкі час, яна шчаслівая прылетаюць, ойченька, я пад сэрцам дзіцятка маю. І адчуваю, што гэты хлопчык, я хачу, каб ён быў ксяндзочкам, хачу, каб ён Богу пасвяціўся. Ксёндз паблагаславіў, пайшоў разам з ёй да Маці Божай, памаліліся, даверыў яе. Праходзіць яшчэ нейкі час, яна прыходзіць са смуткам, жывоцікам сваім, кажа, ойча, бяда са мной сталася, была на абследаванні медычным, сказалі, што гэтая дзіцятка з паталогіяй і можа стацца вельмі няшчасце. Неправильно расположена гэта дзіцятка, і таму вельмі вялікая небяспека, ёсць выбар перад тваё жыццё альбо ягонае жыццё. Мы ўсе зробім як мага хутчэй, як найлепш, але ёсць вялікая рызыка, калі ты звычайным спосабам будзеш радзіць, то можаш і сама памерці, і дзіцятка памерці. Таму трэба ратаваць альбо тваё жыццё, альбо жыццё гэтага хлопчыка. Яна парадзілася з мужам, яна парадзілася з дочкамі сваімі, бо сказала, пробуш, у мяне толькі дочкі, а хацелася, каб сыночак быў той ксяндзом. І яна сказала, не, я хачу, каб мае мары споўніліся. Я Богу давяраю гэтага дзіцятка, і няхай ён жывець на гэтым свеце. Так сталася, урачы правільна сказалі. Уратавалі жыццё гэтага дзіцятка, яна памерла. Жыццё ішло, і час залячыў гэтыя раны сям'і. Прыйшоў час, хлопчык пашоў у школу, а потым скончыў школу, прыйшоў да пробашча, кажа, ксёндз, я хачу ісці ў семінарыю. Пробашч сказаў, добра, напісаў яму апенію, думаю, ну паглядзім, што станецца з ім. Скончыў семінарыю, стаў дыяканам, стаў святаром, і прыехаўшы да пробашча, кажа, ойченька, дапамажыце мне вось правесці гэтую прыміцыю, гэтая ўрачыстасць важную для мяне. І ксёндз кажа, доўга я чакаў на гэтую хвіліну, але гэтая хвіліна прыйшла, і я хачу падзяліцца з табой тым, што я перажыў і што перажыла твая мама. Я хачу распавесці пра тваю маму. Ён кажа, я ўвогуле мамы свае не бачыў і не ведаю, бо яна памерла, і ён кажа, у цябе святая мама. Яна вельмі марыла, прагнула, каб у яе быў сыночак, і каб гэты сыночак быў ксяндзом. Яна аддала сваё жыццё, каб ты быў святаром. Я хачу сказаць, што Бог чуе маміну малітву, нават калі мамы увогуле няма. Сын быў вельмі ўзрушаны гэтай гісторыяй, і ёсць такая традыцыя, першае благаслаўленне, пасля імшы ён пайшоў на магілу разам з парафіяй удзяліць гэтую прыміцыйную благаслаўленне маме сваёй, таму што ён даведаўся, што мама ахвяравала сваім уласным жыццём, каб ён жыў і каб стаў вось святаром. І гэты святар кажа, як важна маліцца за дзетак сваіх,
як важна маліцца за мужа свайго, як важна маліцца за сям'ю сваю, Богу давяраць. Да, у чымсьці жыццё гэта не ўдалося. Дзесьці мы зрабілі якуюсьці памылачку, можа, дзесьці не даглядзелі, можа, неправільна якіясьці акцэнты зрабілі, але давяраючы Богу сябе, сваіх родных і блізкіх, звяртаючыся да яго, вы адчуеце, што вы не адныя з гэтым няшчасцем, з гэтымі, быць можа, памылкамі, што ёсць той, які ўсё можа направіць. Можа, ўжо не так, як мне захацелася, але як на даны момент паслужыць найлепшаму вырашэнню гэтага справы. Таму, мае дарагенькія матулі, жанчынкі, дзяўчаткі, вучыцеся гэтай зажыласці з Панам Богам. Я ведаю, што жыццё не ў адной з вас вельмі гладкае і простае, але з Богам намнога лягчэй. Ты адчуеш, што ты не адна, а з такой унутранай сілай Бог можа ажывіць тыя таленты, тыя пярлінкі, і наноў захочацца быць такой ахвярнай, чулай і добрай. Можа, шмат чаго не асягнеш у сваім жыцці, можа, нават чагосьці не ўдасца, але калі да канца будзеш верная гэтым абяцанням, якія ты склала, можа здарыцца такі момент, што дзіцятка тваё прыедзець да цябе, абнімець цябе, можа, пацалуюць руку і скажуць: мамачка, дзякуй табе за тое, што ты вось у мяне ёсць. А можа, аднаго вечара, праглядаючы футбольны матч альбо добры якісьці рамантычны фільм, муж твой паложыць галоўку на твоё калена і скажуць: я цешуся, што ты у мяне такая ёсць. І тады, быць можа, неважна будзе гэтай няўдачы, можа, змарнаваныя якіясьці мары, можа, нават і цэлае жыццё, і тады адчуеш, што ненадарэмна ты жыла для гэтых людзей, цярпела, была ахвярнай, любіла, старалася быць вернай і магла і стварала гэтае жыццё і сваю сям'ю так, як вось ты папросту умела і з Богам. І тады я глыбока ўпэўнены, што спакой і такая Божая ласка сплыне на твоё сэрца і табе стане вельмі шчасліва на сэрцы і спакойна, што ёсць родныя і блізкія тых, каго ты вось любіш. У такім сціплым, скромненькім пакойчыку, кватэрцы ці доміку, дзе давядзецца вам вось дажываць вось свой век. Таму старайцеся, мае дарагія, жыць і будаваць свае адносіны, як вучыць Касцёл. Не больш, вось, не менш, толькі так, як гэта вучыў нас сам Сын Божы, Езус Христус. Гэта заўсёды апраўдвае. Таму давайте ўсе разам зараз устанем і памолімся за нашыя сем'і, за нашых мужоў, за нашых дзетак, за нас саміх, каб Бог лікаваў тыя болі, тыя балячкі, тыя раны, тыя, можа, грахі, памылкі, якія мы, быць можа, са сваёй чалавечай, жаночай слабасці здзейснілі, можа, у выхаванні дзетак, можа, у адносінах да сябе асабіста, можа, да мужа, можа, да нашай сям'і. Каб Бог гэта лікаваў, аздараўляў і таксама умацоўваў нас усіх. Да Бога валадара жыцця і смерці, якому мы з даверам даручаем наш лёс, праз Езуса Христа ўзнесём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ачышчаны праз пакаянне ён пастаянна аднаўляўся і асвячаўся. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, якія перажываюць цяжкасці, каб яны захавалі веру ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу моладзь, каб мачна дабрыня Найсвяцейшай Панны Марыі дапамагла адкрыць ім у жыцці сапраўдныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ўдзельнічаў у рэкалекцыях, каб яны вытрывалі ў сваіх добрых намерах і пастановах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб дарах Духа Святога для яйца рэкалекцыяніста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб мы праз удзел у таямніцы смерці Христа сталі удзельнікамі Яго воскресення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб дары жыцця вечнага для нашых блізкіх памерлых, асаблівы спосаб Божай міласэрнасці, долучаем святой памяці Владзіміра
Wieczny odpoczynek daj im, Panie. a światło wieczne niechaj im świeci. Niechaj odpoczywacie w upokoju wiecznym. Amen. Молим się o wszystkich tych naszych intencjach, z jakimi się my prochodzimy tę Eucharystię. Молим się za nasze семьи. Молим się za naszą krainę. Sprawiedliwości i prawdzie, za nasz naród, aby był открытый на Божие Слово, как пережил и принял этот дух покаяния, Бог заплачивает, запрошает нас. Молимся о потребных ласках для вязня и об вызволении для них. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Об дары здоровья для хворых, терпячих, покутуючих, об потребных ласках для медок. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, про заслуги Твоего Сына, одари нас потребными ласками, об яких у Тебе с довером просим. Прас Христа, Пана нашего. Amen. Спел номер 191. Мою и вашу офиару, не уплотайте всемогутное. Niechaj Pan Bóg płynie ofiarу z ruк Twoich, na prosławienie i chwalu imię swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Твоего люда, и до себе скируй непокорную нашу волю, прас Христа Пана нашего. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Uboru serce. Uznosimy je do Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны вечны Боже. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашу пыху і, адкрываючы наше сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Твою дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлам мы праслаўляем Цябе адзін голас, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, прославлена вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсякай святасці. Таму просім Цябе, освяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе нам, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, лагаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещаем смерть свою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костюл Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его в любови разом с нашим папом Франтишком, біскупом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія пасною надеи на воскрешение, и про всех, кто Твоей ласце дышал с гэтага свету. Дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, как взими и мы, хвалили и прославляя Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Збав нас от усього зло. Ласкава супакуй дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокоя. Чекали исполнения несчастливой надеи, поисти збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкава згодна с Твоей волей дарить их супокоем и едность. И живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Смилуйся над нами.
Щасливі, покликані на вечеру Ягови. Пане, я не варты, каб ты пайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Откуплене ми дорогою кривою Христа, як беззаганного і чистого ягняці. Спів номер 33.
188. Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj najświętейszy sakrament oczyścić nas i любими Тебе uczynić. Праз Христа Пана нашего. Dziękuję Wam za słoneczną naszą wspólną modlitwę. Завтра пятая неделя Великого Поста, jak бачимо, уже закрывается крыжи. Это значит, что у литургии Pan Jezus już okroczył w Jerozolimie, zbliżają się te święty naszego odkupienia. Завтра недельный расклад, традиционно, о 9, 10:30, о 12 године, о час 30 и о 18 године. И мша святая з наукой рефлекційної. Запрошайте своїх близьких, родних. Є можливість ще так само приступити до сакраменту сповіді, завтра ми двоїх разом тут. И так подрихтовать наше сердце до святого Великого дня. А на это ваш час, такое однове, нашего навертания, примите Божие благословение. Пан з вами. Узгляй, Господне, Пані, на народ свой, який рихтується ушанувати пасхальні таємниці, и щедро дари Его небесною лаской, как отрымавши от Тебе бачную допомогу и сутешение, еще старанием кнуся, до небачных добротов, праз Христа Пана нашего. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов,
якія на згубу душ своюсь по свете. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, святе Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 35.